Вітаю, мае сябры! З вами канал Казкі на канапе. Як і абяцала, сёння пагартаем старонкі цудоўнай кніжкі, якая называецца «Лагодны воўк». Аўтар гэтай кнігі – беларуская пісьменніца-казачніца Алена Масла. Мастакі Святлана Катлярова і Наталья Нагорская, стварылі цудоўныя малюнкі да гэтай кніжкі. Яны такія яркія, такія блізкія да разумення дзецям малодшага школьнага ўзросту. І пачынаецца гэта кніжка з песенькі лагоднага ваўка. Сонца ў небе, бліны ў печы, куры ў агародзе, добра жыць на гэтым свеце у любві і згодзе. Менавіта так. І хаця кніжка гэта прызначана для дзяцей маленькіх, малога школьнага ўзросту, малодшага, хачу сказаць, што яна лічыцца кніжкай для сямейнага чытання. Чаму? Таму што гэта гісторыя не проста пра ваўка, такога адметнага ваўка, не падобнага на іншых, але гэта гісторыя пра тое, як важна навучыцца размаўляць і слухаць адзін аднаго, нават калі мы вельмі непадобныя адзін да аднаго. А менавіта з гэтага нараджаецца паразуменне і сяброўства, якіх так жадае кожны з нас. І таму яшчэ раз паўтару, што гэту кніжачку добра чытаць разам з дзецьмі, а яшчэ лепш мець яе ў сваёй хатняй бібліятэцы. Калі кажуць людзі галодны як воўк, мабыць, успамінаюць таго шэрага небараку, які жыве ў цёмнай пушчы. Пад кашлатай елкай стаіць яго пахілая хатка, а над дзвярымі шыльда прыбіта «Воўк». І дабаўлена, дробненька так, «галодны». І вось далей ідзе аповед пра гэтага ваўка, які ніколі нічога не з'еў ніякай жывёлінкі, а ў асноўным еў тое, што ў лесе расце. Грыбы, ягады, і таму заўсёды быў галодны. А калі ж галодны, дык павінен быць злосным, але ён не мог быць злосным, таму што быў вельмі лагодны, і яго суродзічы не любілі за гэта ваўка. Аднойчы, калі ўжо зусім згаладаўся наш ваўчок, ён вырашыў пайсці ды нешта сабе пашукаць для ежы. Пайшоў ён у вёску. Чухаў патыліцу, бачыце, па якім снезе ідзе. І прыйшоў ён да хлеўчыка. О, якія малюначкі прыгожыя, і елачкі, і зубры, і снегавікі, і птушачкі нашы беларускія. І ўбачыў там маленькага баранчыка. О, як радасна яму. І сабака нават не забрахаў, таму што з гаспадаром на кірмаш выправіўся. І ў ваўка ажно слёзы на вочы набеглі. Ну, такі ўжо прыгожы гэты быў баранчык. Так ужо мастакі яго перадалі такім рахманым баранчыкам. І воўк адразу стаў прагаворваць: «А мой ты харошы, а мой ты слаўненькі, хадзі да мяне хутчэй». І так ладна яго закінуў на плечы, як быццам толькі то і рабіў, што баранчыкаў на пахлявах рабаваў, баранчыкаў краў з'есці. Дабег да сваёй хаты, як на крылах даляцеў. І давай завіхацца. Баранчыку стойла ў куце ладзіць яселькі. Да стажка на палянцу збегаў, сена прынёс. І кажа баранчыку: «Еш, малеча, ну дзе ж ты ўжо будзеш гэтага баранчыка есці? Який прыгожы пакойчык у нашага лагоднага ваўка. І грыбы сушуцца, і травы нейкія, гарбату з якіх ён варыў. А што сам на баранчыку зубы збіраўся вастрыць, дык ужо і не помню той воўк. А баранчык той паеў, і што вы сабе думаеце? Давай скакаць, ды па хаце тупаць, ды падбрыкаваць. А воўк дастаў цымбалы, ды як ударыць па струнах. Такое пачалося, што воўк ужо і на голад нават забыўся. Цешыцца з баранчыка, а на душы ружы цвітуць. Ну, вось далей я вам яшчэ пагартаю ілюстрацыі, а тут ужо і дзед вярнуўся з кірмашу, а баба развойкалася, што баранчыка нехта ўкраў. І пайшоў ён шукаць таго ваўчка па слядах. Бачыце, сляды пакінуў воўк. Ну, вось якія прыгожыя таксама малюначкі. Дайшоў ён, а як убачыў в акно, што
баранчык тупае, ды не з'еў яго воўк. Здзівіўся нават дзед, ды прыйшоў у хату да ваўка. А воўк яго не з'еў, ды расказаў пра сваё жыццё-быццё, што вы там у хаце капусту сёрбаеце, а я вечна галодны, толькі мішка мне мядзведь даў крышку варэння з маліны, дык берагунаў я сёлякі выпадак. Дык вас ужо і гарбатай напаю цябе, дзед, раз ты прыйшоў да мяне. Ну, вось так пасябравалі воўк ды дзед. Вось якая прыгажосць. І баранчык побач скача. І такая вось прыгожная староначка тут ёсць прыгожая. Дзе ж тут будзе воўк лагодны, калі вечна ён галодны. І гаспадар вырашыў, што трэба ваўчка дамоў запрасіць да сябе. Збірайся, кажа сусед, пойдзем да мяне ў госці. Паясі там у мяне, бліноў у смятану памакаеш, поліўкі пасёрбаеш. А воўк спытаецца ў яго: а сабаку не нацкуеш? Насцярожыўся воўк і тут жа рассмяяўся. Была не была, людзей баяцца ў госці не хадзіць. Ну і прыйшоў воўк да госці, бачце, бабуля, якая прыгожая, такая трошкі у сучасным такім вобразе прадстаўлена. Увогуле малюнкі вельмі цёплыя. Я гэту кніжку ўжо колькі разоў прагартала. Ну так, яна мне падабаецца. Малюнкі, ўжо змест я ведаю на памяць гэтай кніжкі, а вось малюнкі такія новыя, такія цёплыя і лагодныя, які сам той воўк. Так і застаўся ваўчок пасці статак у гэтага дзеда. А за гэта бабуля яго карміла, кажух яму трохі палатала. Ну і вось такая вот кніжачка заканчваецца. О, вялікі які статак у дзеда. А яшчэ хочу сказаць, што напрыканцы гэтай кніжкі на апошняй старонцы вокладкі ёсць QR-код, які адсылае нас да мультфільма, створанага па гэтай кніжцы. І мультфільм, дарэчы, вельмі цікавы таксама, добра яго глядзець, і можна сканаваць QR-код і перайсці, каб паглядзець мультфільм. А яшчэ хочу паказаць вам свайго ваўчка, які ўжо шмат гадоў жыве ў маёй хаце, падарожнічае разам са мной па бібліятэках, дзе б я не была, ён заўсёды гэты ваўчок са мной. А цяпер у мяне яшчэ ёсць і кніжка, і ваўчок. Увогуле будзе цікава дзеткам. Таму я вам яшчэ раз напамінаю, што кніжка ёсць у продажы, у цудоўным выданні, добрай паперай. І выйшла яна ў выдавецтве адукацыі і выхавання. Калі ласка, шукайце кніжку ў кнігарнях, у бібліятэках і чытайце. Дзякую за ўвагу.